эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён». Нічога лішняга, толькі галоўнае. Мы падводзім вынікі адыходзячага тыдня. Сёння нядзеля, 6 снежня. На календары зіма, але па надвор'і зусім не скажаш. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Трэці міжнародны форум птушкаводаў на гэтым тыдні прайшоў у Полацку. Дзелавая сустрэча сабрала каля сотні ўдзельнікаў і гасцей з Беларусі, Расіі, Літвы, Польшчы, Венгрыі. Дырэктары буйных прадпрыемстваў, спецыялісты і аналітыкі абмеркавалі праблемы і перспектывы развіцця птушкагадоўлі. Падрабязнасці ў Віктара Праліча. Птушкагадоўчая галіна Беларусі сёння лічыцца лідарам у краінах СНД па аб'ёмах вытворчасці. Значная доля прыходзіцца і на прадпрыемствы Віцебскай вобласці. Гэта напрамак адзін з развітых у рэгіёне. Тут налічваецца 6,5 мільёнаў птушак. О праблемах і перспектывах развіцця гэтага ключавога звена эканомікі гаварылі ў Новополоцку. Отрасль скороспелая, требуются, конечно, современные технологии, чтобы улучшать сегодня ситуацию по эпизоотологии, по болезням. По результатам этого форума будут какие-то внедрения, именно касающиеся непосредственно развития птицеводства. Спектр уздымаемых пытанняў больш чым шырокі. Ад птушкагадоўлі ў Беларусі і краінах СНД ў цэлым да вырабу бяспечнай прадукцыі. Між іншым хвалюе сёння палітыка збыту. Канкурировать няпроста. Беларусь выпускае каля 600 тысяч тонн мясной прадукцыі. Хапае і на ўнутраны рынок, і на экспорт. Аднак аб'ёмы трэба аптымізаваць. Мы будем думать на следующую пятилетку, насколько нам надо нашей отрасли прирасти, чтобы у нас просто-напросто не получилось переполнение как внутреннего рынка, так и некой невозможности продажи оставшегося мяса на экспорт. Поэтому мы еще определим. Пока мы останавливаемся на этой цифре. 600-605 тысяч тонн производства мяса бройлера и порядка 3 миллиардов штук яиц. Применяць тэорыю на практыцы спецыялісты раз'едуцца па краінах далёкага і блізкага замежжа. Не выключана, што частка вопыту будзе перанесена з беларускіх прадпрыемстваў. Віктор Праліч і Леонид Табола, навіны Новополоцк. Кастрычніцкі раён горада Віцебска адзначыў 75-годдзе. Тэрыторыя, на якой размешчаны раён, справеку з'яўляецца гістарычным і культурным цэнтрам горада. Тут працуюць больш за 100 дзяржаўных прадпрыемстваў і арганізацый, 2500 юрыдычных асоб, больш за 4500 індывідуальных прадпрымальнікаў. Наш район динамично развивался, мы старались. Сегодня район очень благоустроен, уютен. Да, нам есть еще над чем поработать. Мы уверены, что на останавливаться на токсины там не будем, а будем двигаться вперед. Я 32 года отработала в медицинском университете и сейчас уже 6 лет в медицинском колледже, так что 38 лет работаю на территории Октябрьского района. Я считаю, что это один из самых сильных районов нашего города. У Кастрычніцкім раёне Віцебска пражываюць больш за 132 тысячы чалавек. На ўрачыстасці з нагоды юбілею былі запрошаны ветэраны, працаўнікі і жыхары раёна. У Кастрычніцкім раёне жыве і Андрэй Фёдорович Макеев, ветэран Вялікай Айчыннай вайны. На гэтым тыдні яму і яшчэ 4 дзесяткам былых франтавікоў, якія прымалі ўдзел у вызваленні Чэхаславакіі, ад імя Міністэрства абароны Чэхіі былі ўручаны памятныя юбілейныя медалі. Са сведкам падзей Вялікай Айчыннай пазнаёмілася Юлія Устінова. Хвалюючы дзень для Андрэя Фёдоровича Макеева. Сустрэча гасцей, нагода апрануць пінжак з узнагародамі. Ордэн славы 3-й ступені, ордэн Айчыннай вайны 2-й ступені, ордэн Чырвонай зоркі, медаль за адвагу. Памяць і боль побач і праз 7 десятигоддзяў. С горечью приходится и вспоминать эти годы, потому что потеряли много, потому что это самое лучших наших людей. Я потерял друзей, фронтовых друзей. Ён запісаўся добраахвотнікам і пайшоў на фронт у 18 гадоў. Ураджэнец Татарстана удзельнічаў у боях за вызваленне Украины, Польшчы, Чехословакии. Он очень много в детстве рассказывал, очень много. Вот мы воспитывались на его рассказах. Вот о войне очень много, и с юмором много чего. Вот, понимаете, нам преподносил как детям, так вот, чтобы было интересно. И трагических моментов очень много. Вот, про ранения свои рассказывал. Ветэранам Вялікай Айчыннай вайны, які ўнеслі свой уклад у вызваленне Чэхаславакіі і сталіцы Прагі ад фашысцкіх захопнікаў, у гэтыя дні ўручаюць юбілейныя медалі у знак пашаны і павагі вызваліцелям. Сярод іх і Андрэй Фёдорович Макеев. Мы от администрации
Октябрьского района, от Совета ветеранов Октябрьского района. Желаем ему крепкого здоровья и долгих лет жизни. У Віцебскую вобласць пасольства Чэхіі ў Беларусі перадало ўсяго 47 медалёў. Памятныя знакі – гэта прызнанне краінамі Еўропы ролі нашых воінаў-вызваліцеляў у перамозе ў Другой сусветнай вайне. Юлія Устінова, Кирилл Кайсберг. Навіны Віцебск. Амаль паўстагоддзя ў сістэме адукацыі. На гэтым тыдні на заслужаны адпачынак праводзілі начальніка ўправлення адукацыі Віцебскага аблвыканкама Івана Шчурка. Сімвалічна, што першы запіс у працоўнай кніжцы Івана Антоновича таксама быў зроблены ў апошні дзень восені, але 49 гадоў таму. За гэты час пройдзены годны працоўны шлях. Іван Шчурок унёс вялікі ўклад у развіццё адукацыі і ў выхаванне маладых кадраў. Менавіта ён распрацаваў лепшую ў рэспубліцы сістэму работы з адоранымі дзецьмі. Шмат добрых слоў і пажаданняў сказалі яго калегі, а кіраўніцтва папрасіла не адыходзіць ад спраў, а актыўна ўключыцца ў грамадскую дзейнасць у статусе ветэрана працы. Опыт нарабатывается годами, и никакие знания зачастую не могут сопоставиться с тем опытом, который наработан. Поэтому, Иван Антонович, безусловно, хотите вы, не хотите этого, мы вас будем загружать. И будем привлекать, и будем советоваться. Но я думаю, что, Иван, вы не тот человек, который дома на печке или на даче где-то будет находиться. Вы будете все-таки рядом с нами. Его личный вклад в развитие социальной сферы и прежде всего образование, как его составной части, неоценим. Его подчиненные коллеги глубоко ценят все сделанное Иваном Антоновичем в деле укрепления материально-технической базы учреждений образования. У сваю чаргу Іван Антонович падзякаваў кіраўніцтву і калектыву аблвыканкама за цёплыя віншаванні і пажадаў дабрабыту і поспехаў у працы. Дадатковая адукацыя для дарослых, стаць больш паспяховым у жыцці і канкурэнтаздольным на рынку працы. Гэтаму вучыць праект ад сацыяльнага дыялога да сацыяльнага партнёрства, які ажыццяўляецца ў Віцебскай вобласці пры фінансавай падтрымцы прадстаўніцтва нямецкай асацыяцыі народных універсітэтаў у Беларусі. Аб выніках сумеснай дзейнасці і кірмашы ідэй у матэрыяле Святланы Макаевай. У зале Віцебскага абласнога інстытута развіцця адукацыі вітала атмасфера інтэлектуальных ідэй, накіраваная на імкненне дарослых мяняцца, далучацца да новых зменлівых навакольных умоў, а значыць, зноў вучыцца. Представляют идеи 13 учреждений и организаций нашей области. Самое многочисленное количество участников ярмарки – это территориальные центры социального обслуживания населения. Принимают также участие и учреждения образования нашей области, учреждения высшего образования, учреждения среднего специального образования, ну и, конечно же, общественные организации. В формате диалога, дискуссии будем обсуждать, куда же нам идти дальше, чтобы наш регион процветал, развивался, был успешным и конкурентоспособным. У основе проекта ляжыць партнёрства паміж 10 установамі і арганізацыямі адукацыі абласнога цэнтра. Для нас очень важно, что вот данный проект и данный форум перспективы развития обучающегося региона в Витебской области привлек к себе так много внимания. Без образования нет подхода, нет шансов на внедрение инноваций. А вы знаете, нам для регионального развития, для поддержки развития регионов очень нужно и доступ к инновациям, и технологиям. Народны сацыяльны універсітэт, які дзейнічае ў тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва Першамайскага района, уключае 11 факультэтаў, где бесплатно навучаются дарослые. Это и психология, и журналистика, и творчество, творческие мастерские, исполнительское мастерство, католическое просвещение, православие для начинающих, ну и много других. Проект дае магчымасць рэалізаваць сябе і людзям з абмежаванымі магчымасцямі. Гэта даказаў Васіль Руденко, чалавек моцны духам, заражаным аптымізмам. Ён гатовы ўзначаліць праект «Танцы на колясках» і прыцягнуць да яго большую колькасць людзей.
Меня обучает паралимпийская чемпионка Анна Горчакова. И моя такая идея, чтобы собрать именно инвалидов-колясочников активных, чтобы это было как трудовая реабилитация, чтобы адаптация. Падчас канферэнцыі былі падведзены вынікі і разгледжаны перспектывы далейшага развіцця праекта па арганізацыі дадатковай адукацыі дарослых у рэгіёне. Святлана Макаева, Леонид Табола, навіны Віцебск. Сусветны дзень барацьбы са СНИДам адзначылі на гэтым тыдні. Кампанія прайшла пад дэвізам «Дабіцца нуля» новых выпадкаў ВІЧ-інфекцыі і смяротнасці ад гэтай небяспечнай хваробы. Каб прыцягнуць увагу грамадскасці да гэтай праблемы, віцебскія валанцёры напярэдадні правялі акцыю у барацьбе са страхамі да барацьбы са СНИДам. Яны паспрабавалі паказаць, што грамадству неабходна ўсвядоміць маштабы гэтай праблемы і пераадолець страх перад хворымі. Сёлета ў Віцебскай вобласці выяўлены 99 новых выпадкаў заражэння. 20 чалавек памерлі, у тым ліку 13 у стадыі СНИДу. Усяго на Віцебшчыне зарэгістраваны 1051 выпадак ВІЧ-інфекцыі. Усё больш уцягваецца ў эпідпрацэс насельніцтва ва ўзросце 40+. Пераважае палавы шлях заражэння інфекцыяй. Спецыялістаў непакоіць і познее выяўленне хваробы. Толькі за гэты год 17 пацыентам пастаўлены дыягноз СНИД. На сегодня ВИЧ-инфекция расценивается как хроническое инфекционное заболевание, которое при своевременной диагностике и правильном лечении дает хорошие результаты. Люди, в общем-то, живут с достаточно высоким качеством жизни и, в общем-то, не в такой степени являются заразными для окружающих. Это тоже очень важный момент. Очень важным является вовлечение в эту профилактическую работу именно молодежи. Это и школьники, это и студенты, это и работающее молодое поколение наше в промышленных предприятиях. Здесь важным является подготовка волонтеров, волонтерского движения. Мы стараемся пробудить в них понимание, взаимопонимание и ощущение того, что этот человек такой же. То есть, да, у него есть это заболевание, но в то же время он может взаимодействовать. И если все знают пути передачи, то они могут знать, как взаимодействовать с этим человеком. То есть, да, например, объятия никому не повредят. И это взаимодействие даст только им шанс пообщаться. И мы пытаемся это донести, что с ними можно общаться, взаимодействовать, дружить, создавать что-то новое. И это не значит, что с данным заболеванием людей нужно отправить на другой остров, и чтобы они там жили, и мы их не видели. І як тут не пагадзіцца з валанцёрамі? Нельга быць абыякавымі да чужой бяды. Мабыць, тады і сітуацыя не будзе здавацца бязвыхаднай і непапраўнай. Больш за 100 дабрачынных акцый, прымеркаваных да Сусветнага дня інвалідаў, прайшлі ў вобласці. У кожнай была свая назва, але мэта ў іх адна – дапамагчы асаблівым людзям і сказаць кожнаму з іх «Мы любім цябе». Менавіта гэтыя словы сталі галоўнымі на дабрачынным свяце ў Віцебскай школе-інтэрнаце для дзяцей з парушэннямі слыху. Пра тых, хто чуе сэрцам. Святлана Макаева. Гасцей сустракалі белай кветкай і чырвоным сэрцыкам, сімваламі шчасціні, надзеі, веры і самаадданасці. Талісманы з вялікай любоўю зрабілі выхаванцы школы-інтэрната. Сваю цеплыню гэтыя дзеці перадаюць усім, хто мае патрэбу ў падтрымцы. Яны актыўныя удзельнікі традыцыйнага тыдня міласэрнасці. Ребята участвуют в благотворительных акциях, выезжают с концертами, с подарками к тем, кому сложно, трудно. Это пенсионеры, это инвалиды, это сироты. Школа-інтэрнат стала прыступкай да далейшай адукацыі. Наталья Капанько скончыла каледж, зараз студэнтка другого курсу універсітэта імя Машэрава і выкладчык у Цэнтры творчасці дзяцей і моладзі Першамайскага района. Она вкладывает в них всю свою любовь и знания, и хочет, чтобы они были умными, и вышли из этой школы успешными. Я очень довольна работой Натальи Дмитриевны, потому что, во-первых, она учит детей видеть прекрасное. Они делают изделия из бумаги, из теста, они рисуют картины, они создают композиции, и причем работы занимают призовые места, в том числе и на областных конкурсах. Дарыць дабро ад сэрца да сэрца – лейтматыў свята, на якой запрошаны дзеці-інваліды з іншых устаноў Першамайскага района. Са словамі падтрымкі і лепшымі пажаданнямі да іх звярнуліся шматлікія госці,
гости, прадстаўнікі грамадскіх арганізацый, прадпрыемстваў спонсараў. Ганаровыя граматы уручаны лепшым настаўнікам і бацькам, якія ўклалі шмат у выхаванне сваіх дзяцей. Хочу сказать огромное спасибо коллективу этой школы, воспитателям, учителям, педагогам, которые заботятся о наших детях. Сёння ў Віцебску пражывае 5600 асаблівых дзяцей. Усе яны адчуваюць падтрымку дзяржавы і грамадства. Святлана Макаева, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. Радавацца кожнаму дню людзям з абмежаванымі магчымасцямі дапамагае карысная справа. Сувеніры на заказ, паслугі праз інтэрнэт. Усяно інваліды набываюць не толькі працоўныя навыкі, а і вучацца зарабляць грошы. Калі праца ў радасць, пацікавілася Інна Кірыенкава. Вось такія сувеніры і букеты наведвальнікі дзённага аддзялення вырабляюць спецыяльна на заказ. Здавалася б, выкарыстоўваюць падручны матэрыял. Аднак, дзякуючы фантазіі і неардынарнаму мысленню, атрымліваюцца крэатыўныя падарункі. Новый вид деятельности – это изготовление букетов-дублеров для невест. Да і чаго не тварыць, ёсць рукі, жаданні, і галоўная сама атмасфера спрыяе таму. І зусім не дзіва, што рукадзельнем займаюцца і мужчыны. Іллі Сенатараву швейная справа прыйшлася даспадобы. Яго сувенірныя падушкі карыстаюцца попытам. Работа сама нравится, но факт в том, что очень трудоемкая работа, поэтому очень занимает много времени. Усіх без выключэння тут вучаць быць самастойнымі з тым, каб дома яны маглі абыходзіцца без старонняй дапамогі. Памыць адзенне, прыбрацца і нават гатаваць ежу. Дарэчы, гурток «Вкусняшка» наведваюць усе, аднак пахваліцца сваімі кулінарнымі шэдэўрамі можа далёка не кожны. Самая главная хозяйка, наша чудо-кулинарка, гордость наша, радость наша, это же наша Наташа. Она умеет все делать. Мне все не нравится тут делать. Я занимаюсь бисером, плетением, вышиваю. Ды і ў афармленні святочнага стала ёй таксама няма роўных. Дарэчы, такая паслуга становіцца ўсё больш запатрабаванай. Наведвальнікі аддзялення частыя госці розных мерапрыемстваў, а прыходзяць яны туды са сваімі паштоўкамі. Літаральна нядаўна адкрылі ў сябе яшчэ адну майстэрню па вырабе паліграфічнай прадукцыі. Візіткі, каляндарыкі, магніты на любы густ. Вот такие блокноты про наш любимый город Сенно. Делаем мы как на металлических пружинах, так и на пластиковых. Любых размеров делаем. Вот, любых размеров. Этот блокнот к дню рождения мы сделали, на заказ тоже. У нас сейчас поступили заказ на 50 таких блокнотов. Мы учим их, как можно заработать деньги, как можно у нас научиться, затем пойти в свое дело, заняться каким-то предпринимательством. Плюс мы выполняем различные услуги, которые дают возможности пополнять внебюджетный счет, за который потом наше же отделение будет и процветать. Іх праца запатрабавана, і галоўнае, яна прыносіць ім маральнае задавальненне. Шчырыя і адкрытыя, яны заўсёды рады гасцям. Кожны месяц сюды прыходзяць іх бацькі, каб проста адпачыць душой. Вось і на гэты раз таксама знайшлася справа рыхтаваць навагоднія падарункі. В нашем возрасте заняться нечем, а это отдушина. Любоў і дабрыня, спагадлівыя і чулыя адносіны адзін да аднаго уладараць у іх агульным і утульным доме. І дзеля гэтага варта жыць і радавацца кожнаму новаму дню. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Сянно. Раней за бюджэтныя сродкі, цяпер за кошт жыхароў. Рамантаваць пад'езды за сродкі ўладальнікаў кватэр у Беларусі пачалі толькі сёлета. Адпаведная пастанова Міністэрства жыллёва-камунальнай гаспадаркі ўступіла ў сілу летам. Працэдура састаўлення дагавораў і правядзення работ прапісана, але пытанні ўсё роўна застаюцца. Асабліва, калі кватэраўладальнікі лічаць, што кошт рамонту не адпавядае яго якасці. На гарачую лінію тэлерадыёкампаніі «Віцебск» звярнуліся жыхары шматкватэрнага дома па вуліцы Петруся Броўкі. Яны патрабуюць пераразліку за зроблены рамонт. Разабрацца ў канфлікце паміж уласнікамі кватэр і мясцовым ЖЭУ спрабавала наша здымачная група. Свежапабеленыя столі, пафарбаваныя сцены і аконныя рамы. Рамонт пад'езда ў гэтай шматпавярхоўцы завяршыўся крыху больш за месяц таму. Яго зрабілі ўпершыню за апошнія 10 гадоў. Але ніякай радасці ў мясцовых жыхароў няма. Наадварот, суседзі аб'ядналіся супраць свайго ЖЭУ. Мы не против ремонта, мы согласны, пусть бы его делали, но сделали качественно
и с нас взяли столько денег, сколько потребовалось материала на этот ремонт. Людзі абураныя тым, што неабходнасць рамонту з імі ніхто не абмяркоўваў. Агульны сход жыхароў камунальнікі не збіралі, апавясцілі толькі пенсіянераў, якія днём заўсёды дома. А цяпер, калі рамонтныя работы завершаны, ЖЭУ настойвае на падпісанне дагавораў і чакае аплаты. У сярэднім па 100 тысяч штомесяц з кожнай кватэры на працягу года. Как написано, что снималось все до бетона, до кирпича, до камня, ничего это не снималось, а просто наносилось на старую краску. Мы недовольны тем расчетом, который произвели. За этот ремонт зарплаты насчитали 27 миллионов, здесь сказано, и 10 миллионов страховки. За что мы должны платить? Адказ на гэтае пытанне шукаем уже ў нумар 22. Майстар па рамонце Галіна Мацюш тлумачыць, пад'езд патрабаваў рамонту і работы пачалі на аснове дэфектнага акту, які складала цэлая камісія. Ад агульнага сходу, дзе ўсе пачнуць крычаць, толку мала, таму правялі апытанне жыхароў. Вот второй подъезд. Значит, столько квартир. Вот смотрите, 14 квартир. Значит, сколько всего? 30? 36. Да. Значит, вот было опрошено. Мы знакомим, мы не спрашиваем их согласия. З 36 кватэр з перспектывай рамонту азнаёмілі толькі 14, менш за палову. Для астатніх проста надрукавалі аб'яву і рамонт пачалі. Пытанняў па якасці работ у майстра няма, а агульную суму падлічваў камп'ютар. Вот общая стоимость 46 миллионов 423 тысячи 170 рублей. Это считает компьютер, там заложена определенная программа. Прораб вводит стоимость материалов и вида работ. Но это все делается на основании дефектного акта. Кожнае сваё слово майстар па рамонце падмацоўвае дакументамі. Гэтыя паперы давялося вывучыць і дэпутату гарадскога савета Ігору Курганаву. Ён выбіраўся па паўднёвай выбарчай акрузе і цяпер дапамагае людзям вырашаць канфлікт з камунальнікамі. Явных нарушений я пока не заметил. Почему? Потому что, значит, документ о том, что дефект на подъезды имеется, то, что перемеряли они действительно там, дважды все это обмерялось. Если вопросы возникли, значит, совместно с работниками ЖКХ будет проведено дополнительное собрание, и вопросы все будут разъяснены. Тым часам договор у ЖЭУ подписали уже уладальники 13 кватэр обновленного подъезда. Что тычыцца астатніх, им усё роўна прыйдзецца оплатить ремонтные работы. По закону, нават калі жыхары праігнаруюць договор, суммы за ремонт у іх жыроўках усё роўна з'явяцца уже ў снежні. Вольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск. У Пастаўскім раёне інспектары злавілі браканьера-летапісца. Яго падазраюць у незаконнай здабычы казулі. А пры вобыску ў яго знайшлі незвычайны дзённік. 26-гадовы аўтар крымінальнага чытва на старонках 4 паўагульных сшыткаў пераказваў і адлюстроўваў падрабязна свае супрацьзаконныя дзеянні. Гэты выпадак трапіў у разрад беспрэцэдэнтных. Следчы камітэт праводзіць праверку па дадзеным факце. В числе вещественных доказательств предоставлена тетрадь с записями, в которой указано порядка 80 якобы совершенных фактов браконьерства. Каждый факт будет тщательно изучен, сопоставим с действительностью, и каждому факту будет дана правовая оценка. В настоящее время следователи продолжают работу над сбором и закреплением доказательной базы, в том числе устанавливают точную сумму причиненного ущерба, допрашивают свидетелей и очевидцев, работают с подозреваемым лицом. Як паведамілі ў ведомстве, падазраваемы не сябраваў з законам ужо даўно. Акрамя следчых, хутчэй за ўсё літаратурным талентам браканьера зацікавіцца і псіхалагічная экспертыза. Прыдуманы бізнес за рэальныя грошы. Віцебскія следчыя расследуюць крымінальную справу, узбуджаную ў адносінах 24-гадовага махляра. Малады чалавек браў грошы ў сваіх знаёмых быццам бы на развіццё ўласнага бізнесу, звязанага з продажам аўтазапчастак. 5 чалавек пазычылі яму дзесяткі тысяч долараў і нават свае аўтамабілі. Пры гэтым вяртаць грошы і маёмасць махляр не збіраўся. Людзі слепа давяралі маладому чалавеку. Так былы саслужывец двойчы браў для яго банкаўскія крэдыты. І нават мала знаёмы мужчына даў у доўг 10 тысяч долараў, узяўшы пры гэтым усяго толькі распіску аб перадачы грошай. Чым быў абумоўлены такі давер, зараз і высвятляе следства. Отдельное внимание уделяется выяснению мотивации потерпевших при передаче таких крупных сумм денег подозреваемому лицу. Все как один говорят о том, что подозреваемое лицо вызывал у них особое доверие
и не вызывал каких-либо подозрений. Рисуя портрет среднестатистического мошенника, необходимо отметить, что эти люди, как правило, высокоинтеллектуальные, хорошие психологи, оказывают огромное влияние на людей, в связи с чем Следственный комитет обращает внимание граждан, что необходимо критичным образом относиться к вопросам быстрого обогащения и не пренебрегать юридическими консультациями при заключении различного вида сделок, в том числе. Крымінальная справа ўзбуджана за махлярства ў асабліва буйных памерах, вядзецца следства. Гора-бізнесмену пагражае да 7 гадоў пазбаўлення волі. Стральба па аўтамабілях, дарожных знаках і вокнах жылых дамоў. Выпадкі выкарыстання пнеўматычнай зброі пачасціліся на Віцебшчыне. Толькі за апошні месяц узбуджаны 5 крымінальных спраў па артыкуле хуліганства, у якіх фігуруе пнеўматыка. Праваахоўнікі ўпэўненыя, уся справа ў тым, што такую зброю магутнасцю да 7,5 джоуляў набыць можна без спецыяльнага дазволу органаў унутраных спраў і надалей не рэгістраваць. Гэта і робіць пнеўматыку даступнай. Аднак нават самы просты і бескрыўдны пнеўматычны пісталет можа нанесці сур'ёзныя траўмы. Как минимум легкие телесные повреждения может приобрести, если это не затронет органов зрения и слуха. Как правило, используют в противоправных действиях конструктивно-сходные модели с оружием. Это мощностью до 3 джоулей. То есть фактически это игрушка, хотя с другой стороны эта игрушка травмоопасная. Данный вид изделий он не предусмотрен для самообороны, а предусмотрен для повышения навыков спортивной стрельбы в специально отведенных для этого помещениях, то есть тирах, стрелковых стендах. Асноўны кантынгент пакупнікоў пнеўматыкі – маладыя людзі ва ўзросце ад 15 да 30 гадоў. Цягу да зброі стымулююць і шматлікія баявікі па тэлебачанні і камп'ютарныя гульні. Тым часам незаконнае выкарыстанне пнеўматычнай зброі, якая не лічыцца зброяй для самаабароны, можа пацягнуць за сабой крымінальную адказнасць. Пытанне прафілактыкі злачынстваў віцебскія пракуроры абмеркавалі са студэнтамі. Напярэдадні дня юрыста і 17-годдзя юрыдычнага факультэта ВДУ імя Машэрава ва ўніверсітэце ладзілася сумесная навукова-практычная канферэнцыя. Арганізатар – абласная пракуратура. Удзельнікі – студэнты, выкладчыкі, прадстаўнікі следчага і мытнага камітэтаў, ратаўнікі і міліцыянеры. Мэта – абмяняцца меркаваннямі практыкаў і тэарэтыкаў па набалелых праблемах. Тэму канферэнцыі абралі не выпадкова. Асноўныя намаганні праваахоўнікаў зараз накіраваныя менавіта на прафілактыку правапарушэнняў. Сёння ў гэтым напрамку існуе шэраг праблем. Ліквідаваць іх аператыўна і якасна – галоўная задача пракурораў. У нас есть, к сожалению, случаи, когда дела профилактически ненадлежащим образом оформляются, а это говорит о том, что нет профилактической работы с лицами, с которыми должна она проводиться. Хотя отметочки все в материалах присутствуют. То есть вот если мы исключим вот этот формализм, желание только красиво отчитаться и не достигать конкретного результата, к сожалению, мы будем иметь вот такие неправильные последствия. Одна из задач, которая стоит, это показать теперешним студентам, с чем им придется столкнуться на практике, чтобы они могли действительно оценить свои силы. Кто-то решит, что работа в прокуратуре как раз достойна его внимания, кто-то, возможно, разочаруется, но это будет тоже результат. Падобныя мерапрыемства на базе універсітэта праводзяцца ўпершыню. Пракуроры ўпэўненыя, сумесная канферэнцыя – добрая пляцоўка не толькі для абмену вопытам, а і для распрацоўкі новых падыходаў да вырашэння пытанняў, якія ўзнікаюць падчас барацьбы са злачыннасцю. На прафілактыку злачыннасці накіравана і акцыя «Увага ўзрост». Яна ініцыявана Міністэрствам унутраных спраў, сацыяльнымі службамі і грамадскімі арганізацыямі в обласці. Адна з задач мерапрыемства – павысіць узровень бяспекі пенсіянераў, якія часцей за іншых становяцца ахвярамі злачынцаў і махляроў. Віктор Праліч пабываў у адным з рэйдаў. Інесса Ильинична, одинокая пенсионерка, нечаканному визиту правоохоўніка не здзівілася. Не па чутках ведае асаблівасці іх работы, калісьці сама была дружинником. Сегодня участковый пришел спытать их справы. Я живу в этом подъезде, где возле меня всегда находятся люди очень такие хорошие, которые помогают. Такими гостинами оказываются не все горожане. Микрорайон Клины Витебска один из тех, куда нередко ступая нога правоохоўнікаў. Люди живут тут розно и проблем хапае. Какая сейчас в данный момент, может, вам помощь нужна? Одежка моя пропала совсем. Одежки у вас нету? Одежки нету совсем. Может быть, дрова, чем вы топите печку? Беру у соседа дрова. То есть и дровами не обеспечено, да? Нет.
До дыялогу долучаецца унук бабулі. Яра пачынае дэманстраваць, што 83-гадовая Марфа Кирилловна ні ў чым не мае патрэбы. Аднак ясна адно. В партавым парадку прыйдзецца паведаміць у сацыяльную службу. І такія гісторыі, на жаль, не адзінкавыя. Пожилым людям мы уточняем, у них нужна ли какая помощь. Вовремя приходят социальные работники, то есть почтальоны приходят ли вовремя, приносят ли пенсию. Иногда поступают от пожилых людей жалобы. То есть кто-то жалуется на соседей, кто-то на социальное поведение в быту своих, например, детей и внуков. Правядзеннем падобных рэйдаў міліцыянеры не абмяжоўваюцца. Увага да пажылых людзей штодзённы клопат. Дарэчы, у Віцебскай вобласці іх налічваецца каля 300 тысяч. Віктор Праліч і Кирилл Кайсберг. Навіны Віцебск. Дозор інспектараў ДАІ. Нагрудныя відэарэгістратары «Дозор-77» пачалі прымяняць супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі Віцебскай вобласці. Новыя прыборы фіксуюць усё, што адбываецца падчас дзяжурства. Інфармацыя захоўваецца ў базе дадзеных. Пакуль сучаснай тэхнікай узброілі толькі інспектараў батальёна дарожна-паставой службы Віцебска. У перспектыве відэарэгістратары з'явяцца і ў раёнах. Для чаго на дарогах абласнога цэнтра здымаюць рэаліці-шоу, высвятляла наша здымачная група. Предупреждаю, что в отношении вас ведется аудио-видеозапись. На грудях інспектара ДАІ нязвыклы атрыбут – персанальны відэарэгістратар. Пра тое, што ён вядзе аўдыё і відэазапіс, старшы лейтенант цяпер абавязкова папярэджвае ўдзельнікаў дарожнага руху. Такі парадак. Вадзіцелі і пешаходы рэагуюць па-рознаму. Аднак выбару ў іх няма. Дыялог з інспектарам будзе запісаны. Большая часть граждан сознательна, и поэтому они положительно относятся. Есть категория людей, которые относятся отрицательно, но мы предупреждаем их об этом, что ведется аудио-видеозапись. Ну, они успокаиваются. Відэарэгістратар аўтаномна працуе на працягу 8 гадзін, здымае ў любы час сутак і днём і ноччу. Корпус дазора трывалы, ён не баіцца ні вады, ні спёкі, ні холаду. І самае галоўнае, няхітрае прыстасаванне фіксуе ўсё, што адбываецца падчас дзяжурства. Гэта дысцыплінуе супрацоўнікаў ДАІ і дазваляе пазбегнуць неабгрунтаваных прэтэнзій ад удзельнікаў дарожнага руху. При наличии данного видеорегистратора минимизируется количество конфликтных ситуаций между нарушителями правил дорожного движения и сотрудниками госавтоинспекции. Также данный регистратор позволяет вести в полном объеме административный процесс, при необходимости какие-то доказательства предоставлять. Пасля завяршэння дзяжурства інспектар ДАІ здае відэарэгістратар у дзяжурную часть. Уся знятая за змену інфармацыя скидываецца ў спецыяльны тэрмінал, дзе будзе захоўвацца на працягу месяца. Ставим на зарядку. Сейчас получаешь новый регистратор. После этого начинаешь работать с новым регистратором. Есть. Зараз відэарэгістратары прымяняюць толькі інспектары батальёна дарожна-паставой службы Віцебска. У перспектыве яны з'явяцца і ў раёнах вобласці. Вольга Шмаргун, Станіслаў Дудзін, Навіны, Віцебск. Бяду лягчэй папярэдзіць. Гэта добра ведаюць і пажарныя. На гэтым тыдні яны завяршылі адну з самых буйных прафілактычных акцый «Не прапальвай сваё жыццё». Усім жадаючым прапанавалі абмяняць пачку цыгарэт на аўтаномны пажарны апавяшчальнік і ў дадатак атрымаць спецыяльныя памяткі пра шкоду курэння і дзеяннях пры ўзнікненні надзвычайных сітуацый. На імправізаванай пляцоўцы ў гандлёвым цэнтры супрацоўнікі МНС, удзельнікі клубаў юных ратавальнікаў і пажарных, актывісты БСМ на працягу некалькіх гадзін нагадвалі жыхарам і гасцям горада пра шкоду курэння. Усе абмененыя цыгареты знішчаліся на месцы. Наша цель акции «Не прожигай свою жизнь» – предупредить пожары по причине неосторожного обращения с огнем при курении. Ведь более 90% пожаров происходит именно по этой причине. Для нас очевидно то, что огонь – это страшная вещь. Мы должны сказать людям то, что с огнем нужно обращаться очень аккуратно, не курить в постели, не давать детям спички в руки. И курить вообще нужно бросать и не начинать курить, потому что курение вред. Падчас акцыі «Не прапальвай сваё жыццё» пра шкоду курэння жыхароў інфармавалі на чыгуначных і аўтавакзалах, у грамадскім транспарце, у навучальных установах, на прадпрыемствах і арганізацыях. Ратоўнікі спадзяюцца, нават калі хоць некалькі чалавек развіталіся са згубнай звычкай, іх акцыя дала вынік. Ездзіць на летніх шынах забаронена з 1 снежня. Такія нормы цяпер ёсць у правілах дарожнага руху ў Беларусі. Напярэдадні інспектары ДАІ нагадалі пра гэта аўтааматарам. Дзяржаўтаінспекцыя штогод фіксуе ўсплёск аварый пры рэзкім паніжэнні тэмпературы ці выпадзенні снегу. Віноўнікамі большасці такіх ДТЗ становяцца вадзіцелі аўтамабіляў на летніх шынах. Іх аўто не прыстасаваныя для паездак па слізкай зімовай дарозе.
Спецыялісты рэкамендуюць не чакаць першых маразоў, а мяняць гуму пры сярэдняй сутачнай тэмпературы паветра плюс 7 градусаў. Сёлета час пераабуваць аўто супаў і па календары, і па умовах надвор'я. В соответствии с правилами дорожного движения, в период с 1 декабря по 1 марта при участии в дорожном движении водители должны использовать зимние шины. Они должны быть установлены на автомобилях с технически допустимой общей массой до 3,5 тонн, автомобилях легковых и грузопассажирских с технически допустимой общей массой свыше 3,5 тонн, а также автобусах массы до 5 тонн. Зимние шины очень важны. При эксплуатации в зимних условиях автомобиль теряет управляемость на скользком покрытии, поэтому очень важна эксплуатация данного вида шин. С 1 снежня выкарыстанне летніх шин можа абярнуцца для вадзіцеляў штрафам да паловы базавай велічыні. Эксплуатацыя аўтамабіляў толькі на зімовай гуме будзе абавязковай да 1 сакавіка. Віцебск стаў цэнтрам акадэмічнай музыкі. Тут праходзіць міжнародны музычны фестываль імя Івана Салярцінскага. Навуковыя чытанні фестывалю сёлета прысвечаны мастацкаму асяродку Івана Салярцінскага і актуальным пытанням сучаснага мастацтвазнаўства. Калі гэтая частка фестывальнай праграмы цікавая навукоўцам і даследчыкам, то канцэрты класічнай музыкі збіраюць самую шырокую аўдыторыю. На 27-м фестывалі выступяць выканаўцы з 5 краін свету. Любой фестиваль отмечен особой аурой, особой знаковостью и стильностью проводимых мероприятий. 4 числа в зале филармонии состоится концерт старинной музыки. Вот это та самая изюминка. Впервые на нашем фестивале будет звучать музыка барокко. И представляет ее Дмитрий Зубов, клавесинист из Санкт-Петербурга, и наша белорусская исполнительница на флейте траверса Галина Матюкова. Фестываль будзе доўжыцца 3 тыдні, а яшчэ нагадае пра сябе ў сакавіку будучага года. Тады пройдзе спецыяльны канцэрт «Трыа Вітруві» з Даніі, арганізаваны пры садзейнічанні Дацкага інстытута культуры. Такім працяглым фестываль стаў з-за жадання арганізатараў запрасіць у горад на Дзвіне вядомых музыкаў, таму даводзіцца падладжвацца пад іх гастрольныя графікі. На гэтым тыдні пачаліся адборачныя туры міжнароднага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні і міжнароднага дзіцячага музычнага конкурсу «Віцебск» у рамках 25-га міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску. Яны пройдуць да 19 снежня. Ад кожнай вобласці і Мінска рэгіянальнае журы абярэ па 5 удзельнікаў. Віцебскі абласны тур пройдзе 10 снежня. А ў Новаполацку на гэтым тыдні шукалі таленты сярод тых, хто любіць майстэрства дэкламацыі. Конкурс чытальнікаў сабраў больш за 100 хлопцаў і дзяўчат. Літаратурныя спаборніцтвы праходзілі ў 7-й раз. Лейтматывам сёлетняй сустрэчы стала 85-я гадавіна з дня нараджэння класіка беларускай літаратуры Уладзіміра Караткевіча. Нягледзячы на тое, што тэма конкурсу штогод мяняецца, нязменным застаецца атмасфера любові да роднай літаратуры. Нашы карэспандэнты дзеляцца ўражаннямі. Там спрадвеку гучыць моя мова, булатны клінок. Тая гордая мова, якую тады не забудзем, калі сонца зямлёю апошні заглыбіцца змрокавай. Гэта неўступныя іспыты на акцёрскі факультэт, адзін з этапаў Новаполацкага конкурсу чытальнікаў. 121 аматар літаратурнага паядынку, сярод журы заслужаныя дзеячы культуры і адна умова – дэкламацыя ўрыўку з твору Уладзіміра Караткевіча альбо прысвечана яму вершы ці проза. Выбрала произведение «Тростенец», потому что он про концлагерь, который был в Великую Отечественную войну. Мне понравилась тема эта. И про это не надо забывать. И хотела напомнить всем, что было вот такое время, и как нам повезло, что мы живем в мирное время. Я люблю произведения Владимира Короткевича прежде всего за то, что он вкладывал в них душу и сердце. И он очень любил нашу белорусскую землю. Конкурс чытальнікаў – гэта адзін з прэстыжных літаратурных паядынкаў Полачыны. Штогод цікавасць да яго расце як сярод школьнікаў, так і педагогаў. Майстэрства ўдзельнікаў ацэньвалася зыходзячы з артыстызму, выразнасці чытання і творчага падыходу. Мы придаем большое значение раскрытию образов, то есть не просто прочитать наизусть. Да, вымаўленне, это вельмі важно, каб добра размаўляць по-беларуску, але ж вельмі важно, каб в образы, раскрыццё образов, тое, што закладваў наш мастер. І мы жадаем, каб гэтыя дзеці праз усё жыццё пранеслі тое, што жадаў нам аставіць Владзімір Караткевіч.
Журы праслухала выступленні 3 дзясяткаў чытальнікаў. Усе яны пазмагаюцца ў фінальным туры ўжо ў студзені. Сімвалічна, што месцам правядзення вызначана малая радзіма яркага прадстаўніка беларускай літаратуры Уладзіміра Караткевіча ў Орчы. Віктор Праліш, Марына Рамановская і Александр Петравецкі. Навіны Новополацк. Тым часам жыхароў Віцебска запрашаюць у кінапалёт. Арт-праект пад такой назвай аб'яднаў нямое кіно 20-х гадоў і беларускую эксперыментальную музыку. Куды прыводзяць такія палёты, даведалася Юлія Дубро. На экране кінастужка амаль 100-гадовай даўніны. За кадрам сучасная музыка ў жывым выкананні. У ролі тапёраў вядомыя беларускія музыканты і гурты, якія агучылі нямое кіно. Віцебскі цэнтр сучаснага мастацтва ўпершыню стаў пляцоўкай для такога эксперыменту. Па-першае, гэта азнаямленне з беларускім кінематографам, тому што, па сутнасці, зараз сучасны беларускі кінематограф вельмі слаба прадстаўлены ў тых жа кінатэатрах, а гэта магчымасць азнаёміцца з тым, што рабілася ў Беларусі ў 20-х гадах, і гэта было на сусветным узроўні. Гэтыя фільмы, яны агульна прызнаныя. Ну і плюс пашылі сваё кола сучаснай беларускай музыкі, таму што мы запрашалі выканаўцаў, якія здольны здзіўляць. Кожны кінаканцэрт складаецца з 2 частак: уласна кіно з музыкаю і сета з аўтарскіх кампазіцый. Сярод беларускіх стужак у агні народжаная 1929-га, Кастусь Каліноўскі 27-га і нянавісць 30-го году. Назва «Кінапалёт» адсылае да кінагісторыі ўласна Віцебска. У 80-х у горадзе дзейнічаў дзіцячы кінатэатр «Палёт», які мясціўся ў самалёце Ту-134. А сам арт-праект стаў працягам мінскага праекта «Тузін немаўля». Реализовали мы гэты проект. Международная премьера была у Падляшскай оперы и филармонии, а белорусская премьера была на кинофестивале «Листопад». Проект был признан проектом году, и мне здаецца абсолютно выдатная ідэя, што кінапалёт працягвае сюды «Тузін немаўля», і спадзяюся, што новыя фільмы будуць, у сэнсе новыя старыя, и новые музыканты зацікавяцца, и адпаведна зацікавяць гледача. Когда ты смотришь старые фильмы, ты путешествуешь во времени, можно так сказать. И, по-моему, это здорово. Арыгіналы кінастужак беларускага кіно 20-х гадоў захоўваюцца ў расійскім дзяржфільмафондзе, і пабачыць іх сёння можна толькі ў беларускім дзяржаўным музеі кіно і падчас такіх арт-праектаў. Такі сінкрэтызм кіно і музыкі, аўдыо і візуальнае мастацтва, ён вельмі запатрабаваны. Для Віцебска гэта незвычайна, не ўсе яшчэ разумеюць, што гэта, прыходзіцца тлумачыць, але ў прынцыпе мы ўжо распланавалі наступны кінапалёт, который адбудзецца ў траўні. Мы паспрабуем яго зрабіць на адкрытым паветры. Ужо на вас сфармавана праграма. 5 снежня ў межах кінапалёту ў арт-прасторы на Толстога 7 будзе прэзентавана выстава 250, прысвечаная юбілею з дня нараджэння Міхаіла Клеафаса Агінскага. А кінапаказы ў Цэнтры сучаснага мастацтва будуць праходзіць па суботах да 19 снежня. Юлія Дубро, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Каля 90 работ з Беларусі, Расіі, Латвіі і Германіі прадстаўлены на адкрытым конкурсе аматарскага фільма імя Юрыя Тарыча «Я здымаю кіно», які праходзіць у Полацку. Усе работы створаныя ў разнастайных жанрах і на кірунках традыцыйнага кінематографа, ад дакументальных і мастацкіх да мультыплікацыйных і сацыяльных ролікаў. Суть нашего конкурса, что в нем нет никаких ограничений. Нет ограничений ни по возрасту участников, ни по количеству работ, ни по качеству работ, ни по их, как я сказал, жанровому исполнению. Вот это все разделение, отделение хорошего от плохого происходит уже непосредственно во время отсмотра работ. Ацэньваць работы аматараў будуць прафесіяналы з кінастудыі «Беларусьфільм» і Акадэміі мастацтваў. Імёны пераможцаў назавуць 17 снежня, у дзень святкавання 91-й гадавіны беларускага кіно. Адкрытая абласная спартакіяда «Віцебскія надзеі», прысвечаная Міжнароднаму дню інвалідаў, завяршылася ў абласным цэнтры. Спаборніцтвы сталі не толькі сапраўдным святам, а і дэманстрацыяй добрай фізічнай формы у людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Гэтай сустрэчы яны чакалі цэлы год. Турнір сабраў удзельнікаў з 4 раёнаў вобласці. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Місурагіна.
Абмежаваныя магчымасці – гэта не пра тых, каго сабралі віцебскія надзеі. Гэта людзі, якія актыўна займаюцца фізкультурай і спортам не толькі на аматарскім, а і прафесійным узроўнях. Абласная спартакіяда для іх стала ўжо традыцыйным стартам, своеасаблівым падвядзеннем вынікаў. Яна дае магчымасць сустрэцца, падзяліцца навінамі і пазмагацца ў розных відах спартыўнай праграмы. Мы выезжаем постоянно на соревнования. Это в Могилев, в Минск, в Мозыре очень часто соревнования проводят. Также туристические слеты, когда люди с ограниченными возможностями живут в коляске, делают шашлык, уху, ездят на рыбалку и участвуют в соревнованиях. Спартакиада расширяет границы. Уже в настоящий момент есть представители и Чашник, Орши, Полоцка, которые приехали сюда на эту спартакиаду. Это действительно настоящий праздник, который пройдет по многим видам спорта. А яшчэ прыемным сюрпрызам падчас спаборніцтваў стала тое, што некаторыя удзельнікі адкрыліся для нас з зусім іншага боку. Михаіла Шараева ў Віцебску добра ведаюць як футбольнага трэнера. А вось што ён у вольны час уздымае гіру і нават прыняў удзел у пастаноўцы рэкорда Гиннеса, поўная нечаканасць. Тренируюсь, конечно, это почти каждый день утром. Вот. Иногда прихожу в клуб, вот, городской ведет Игорь Паремский. А так регулярно стараюсь поддерживать форму. На гэты раз удзельнікі спартакіяды аспрэчвалі лідарства ў настольным тэнісе, турнірах па дартсу, шашках, падняцці гіры, фігурным катанні на колясцы. Кожны ў першую чаргу змагаўся з сабой і толькі потым з сапернікамі. І самым правільным будзе не называць імёны пераможцаў, бо ўсе яны імі з'яўляюцца. Віцебская надзея стала незаменнай, насычанай часткай жыцця людзей з неабмежаванай воляй, таму яе прыхільнікі дамовіліся абавязкова сустрэцца ў наступным годзе і далучыць да спартыўных спаборніцтваў сваіх сяброў і знаёмых. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг. Навіны Витебск. 10 медалёў рознай вартасці і 2 ліцэнзіі на ўдзел у алімпійскіх гульнях у Рыё-дэ-Жанэйра заваявалі спартсмены Віцебскай вобласці на чэмпіянаце свету па скачках на батуце, які завяршыўся ў Даніі. Лідар нацыянальнай каманды віцяблянін Уладзіслаў Ганчароў заваяваў другое месца ў індывідуальных скачках. Яшчэ адно серабро наш земляк выйграў у сінхронных практыкаваннях з Мікалаем Казаком. Аналагічны вынік паказала і Ганна Гарчанок, якая у пары з Таццянай Пятрыняй заняла другое месца на п'едэстале. У індывідуальных скачках наша зямлячка стала 6-й. Таксама уладальнікамі сярэбраных і бронзавых медалёў у камандных спаборніцтвах сталі Марыя Лонь, Полина Бадыгина и Олег Рапцев. Мы очень все волновались, так как очень жесткий отбор на Олимпийские игры. Можно 4 года готовиться, 4 года прекрасно выступать, и одна какая-то единственная ошибка может зачеркнуть все усилия и спортсменов, и наших тренеров, и Витебской школы батута, потому что все-таки Витебская школа батута – это одна из сильнейших в Республике Беларусь, да, и в мире, потому что наши спортсмены это доказали. Витебские спортсмены взяли 10 медалей, это и в индивидуальных, это и в синхронном, и в командных. Ну и самое главное было это завоевать лицензии на Олимпийские игры. У Віцебскай вобласці не толькі рыхтуюць алімпійцаў. Праграма алімпійскай адукацыі актыўна развіваецца ў рэгіёне. У абласным цэнтры створаны музей і алея алімпійскай славы. У школах, вучылішчах і універсітэтах адкрытыя алімпійскія куткі. У рэгіёне дзейнічаюць больш за 500 клубаў юных алімпійцаў. А пачынаецца ўсё ў дзіцячых садках, дзе знаёмства з фізкультурай перарастае ў захапленне спортам і здаровым ладам жыцця. І не толькі ў дзяцей, а і ў дарослых, упэўніўся наш корэспандэнт Сергей Мисурагин. Выхаванцы дзіцячага сада «Буслік» у мікрараёне Білева з самага маленства знаёмяцца з алімпійскім рухам. На працягу 3 год тут праходзяць малыя алімпійскія гульні, прычым кожны раз по-рознаму. Раньше малые олимпийские игры был просто как конкурс, как обычное плановое мероприятие в цикле мероприятий представительства Олимпийского комитета. Естественно, время идет, и надо что-то менять в наше время. И сейчас мы развиваем данное направление, то есть приурочиваем к данным конкурсам какие-то семинары для педагогов начальных классов, для педагогов дошкольного образования. То есть после сегодняшнего мероприятия «Малые олимпийские игры» пройдет семинар для педагогов, на котором будут озвучены какие-то новые направления, новые веяния в данной сфере деятельности. Команда удзельніц алімпійскіх гульняў з энтузіязмам уключыліся ў барацьбу. Дарослыя дзеці дэманстравалі спрыт, сілу і кемлівасць у разнастайных конкурсах. З фізкультурай і спортам яны добра сябруюць, спрыяе гэтаму і матэрыяльна-тэхнічная база дзіцячага садка. Яго выхаванцам ёсць дзе пазаймацца, а потым і адпачыць з карысцю для здароўя.
есть прекрасный спортивный зал, тренажерный зал, игровой комплекс «Джунгли», прекрасный плавательный бассейн с инфракрасной сауной. И поэтому хочется максимально использовать всевозможные условия для максимального решения данной задачи. Олимпийское образование позволяет сформировать не только понятие об олимпийских категориях, истории Олимпийских игр, ведущих спортсменах, достижениях Республики Беларусь, но и воспитать у ребят дух борьбы, дух соперничества и привить любовь к массовым занятиям спорта. Выхаватели адкрыты да новых ідэй па прапагандзе алімпійскага руху. Таму прапанову прадстаўнікоў Беларускай алімпійскай акадэміі слухаюць з цікавасцю, каб потым выкарыстаць на практыцы. Это образовательный проект, который включает в себя настенный стенд, который является интерактивным, так как к нему разработано 32 комплекта карточек по олимпийским видам спорта, по символике олимпийской и немного по истории Олимпийских игр и истории Беларуси в олимпийском движении. Новые ідэі алімпійскай адукацыі знойдуць практычнае ўвасабленне на Віцебшчыне. Арыенціры намечаны, педагогі на старце. Сергей Мсурагін, Кирилл Казберг. Навіны Віцебск. Сведкамі двух абласных хакейных дэрбі стануць балельшчыкі Віцебскай вобласці на наступным тыдні. У рамках чэмпіянату Беларусі «Хімік-СКА» і «Віцебск» высветляць мацнейшага на сваіх арэнах. Рэспубліканскі турнір па грэка-рымскай барацьбе памяці майстра спорту СССР Мікалая Хітракова збярэ удзельнікаў з усіх рэгіёнаў краіны. Спаборніцтвы рангам ніжэй, бокс, міні-футбол і шахматы таксама знойдуць месца ў спартыўным аглядзе, які падрыхтаваў мой калега Сергей Мсурагін. Вітаю цябе, Сергей. Прывітанне, Вольга. У сярэдзіне снежня прадстаўнікі гульнявых відаў спорту, хакея, баскетбола і валейбола адправяцца на адпачынак. І звязана гэта з удзелам нацыянальных зборных у міжнародных стартах. А таму спартыўная афіша не балуе балельшчыкаў вялікай колькасцю стартаў, і тым не менш без відовішча ніхто не застанецца. 8 снежня ў палацы спорту ў абласным цэнтры пройдзе першы хакейны паядынак паміж Віцебскам і «Хімікам-СКА». Навапалачанне на 11 ачкоў апярэджваюць землякоў. Яны займаюць 8 радок у турнірнай табліцы і пакуль знаходзяцца ў зоне плэй-офф чэмпіянату. Перад цябелянамі стаіць аналагічная мэта прабіцца ў фінальную частку спаборніцтваў. Мядзведзі выйгралі 2 апошнія паядынкі і ўзняліся на 10е месца. Адным словам, кожнай камандзе ачкі патрэбны як паветра, а таму барацьба будзе спякотнай. Пачатак сустрэчы ў 19 гадзін, а 10 снежня у гэты ж час каманды зноў выйдуць на лёд і правядуць паядынак ужо ў Новаполацку. Тым часам маладзечная зборная каманда Віцебскай вобласці будзе аспрэчваць узнагароды алімпійскіх дзён моладзі па боксе. Спецыялісты разлічваюць, што ў палове вагавых катэгорый нашым землякам па сілах змагацца за медалі. А зараз зноў вернемся ў Віцебск. На выхадныя 12 і 13 снежня арэна ЦСКА стане месцам правядзення рэспубліканскага турніру па грэка-рымскай барацьбе памяці майстра спорту, пераможцы першынства СССР Мікалая Хітракова. Свой удзел у спаборніцтвах пацвердзілі вядучыя атлеты Беларусі. Урачыстае адкрыццё турніру запланавана на 12 гадзін 12 снежня. Таксама ў выхадныя ў Віцебску пройдуць матчы 5-го тура спаборніцтваў па міні-футболе сярод ветэранаў і будзе разыграны гарадскі фінал спаборніцтваў па шашках 64 сярод мужчын. Вось такі, Вольга, кароткі агляд у мяне атрымаўся сёння. Да пабачэння! Дзякуй, Сергей. Такім будзе Віцебск спартыўны ў наступныя 7 дзён, а мы працягваем. Кірмаш моладзевых ініцыятыў «Горад для мяне» аб'яднаў у Віцебскім цэнтры сучаснага мастацтва тых, хто не проста любіць свой горад, а і марыць зрабіць яго лепшым у свеце. Маладыя і неабыякавыя расказалі пра свае дасягненні і прапановы. Пазнаёмілася з праектамі і наш корэспандэнт Настасья Броўка. Жывыя скульптуры, вулічныя спектаклі, паўночныя перформансы. Такім запомніўся віцеблянам і гасцям горада першы фэст вулічнага мастацтва на 7 вятрах. У гэтым годзе ён стаў яркім штрыхом праграмы славянскага базару ў Віцебску. Прыдумаў фэст моладзевы тэатр «Кола». І вось зараз на кірмашы ініцыятыў апгрейд проекта. Мы презентуем 2 новых направления феста уличного искусства на 7 ветрах. Это батлейка, кукольный театр уличный, и стрит-дэнс. Мы с театром «Лялька» вообще активно сотрудничаем уже несколько лет, они нам очень помогают. Кукольный театр, он же не только для детей, есть масса потрясающих спектаклей для взрослых, это очень интересное направление.
Вывучаць гісторыю радзімы праз гульню прапановвае народны клуб гістарычнай рэканструкцыі «Варгенторн». Яго праект – мабільная дзіцячая пляцоўка з атрыбутамі сярэднявечча. Научно-познавательное времяпровождение, то есть дети прикасаются к истории, но при этом они имеют возможность подурачиться, повеселиться, там, как-то выплеснуть свою вот эту вот энергию в мирное русло. На кірмашы моладзевых ініцыятыў сабраліся менеджеры ў сферы культуры, мастакі, фатографы, музыкі і людзі, якія робяць культурнае жыццё Віцебска больш яркім і насычаным. Творчыя групы абмяркоўвалі варыянты супрацоўніцтва з мясцовымі органамі улады і патэнцыяльнымі спонсорамі. Молодежь в Витебске очень хорошая и сильная, очень много творческого народа, и они сами выдвигают инициативы, которые очень часто поддерживаются, даже и городскими властями. Свой новы праект прадставіла і каманда віцебскіх графітыстаў «Street Skills». Менавіта яны ператвараюць шэрыя будкі трансфарматарных падстанцый у творы мастацтва і лічаць, што стрит-арт робіць горад асаблівым і прывабным для турыстаў. Зараз вулічныя мастакі працуюць над стварэннем незвычайнага турыстычнага маршрута. Мерлін Монро, Сальвадор Далі, Марк Шагал. Адна з асаблівасцяў новага віцебскага турыстычнага маршрута – мясцовыя графіці. Можна па-рознаму ставіцца да вулічнага мастацтва, аднак нават творчасць Марка Шагала прызналі не адразу. Цікавыя крэатыўныя ідэі маладых падтрымку знойдуць, і горад для мяне ператварыцца ў горад для ўсіх. Настасья Броўка, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск. Кожны чалавек марыць не толькі пра новае і цікавае, але і пра чароўнае, такое як незвычайны дуб-волат, які выконвае жаданне. Ён расце на беразе возера Лосвіда. Па меркаванні навукоўцаў дрэву 300 гадоў. Але не толькі сваімі памерамі дуб здабыў павагу сярод мясцовых жыхароў. З-пад яго каранёў выцякае крыніца. Сцвярджаюць, што вада валодае гаючай сілай. Праверылі праўдзівасць легенды нашы корэспандэнты. Пачатак зімы не самы лепшы час, каб ацаніць густ пана Любашчынскага з Пецярбурга, які ў 19 стагоддзі пабудаваў тут летні дом. На ўзвышшы ля возера Лосвіда да нашых дзён захаваліся рэшткі падмурка панскай сядзібы. Знойдзены і два падземныя хады, адзін з якіх вёў да возера, другі працягласцю ў кіламетр да суседняй вёскі. Если убрать вот эту плиту цементную, мы окажемся в подземном ходе. Конечно, он деревянный, местами он, естественно, обрушился, но было бы очень любопытно. За цудамі далёка хадзіць не трэба. Вось, па меркаванні спецыялістаў, адна з самых старых ліп у Беларусі. Дрэву больш за 250 гадоў. Б'е крыніца, якая не замярзае нават у самы люты мароз. Людзі вераць, што вада з яе мае гаючую сілу. Па выхадных да гэтых мясцін сапраўднае паломніцтва. Прыязджаюць вады набраць і паглядзець на вядомы на ўсё наваколле дуб. Спецыялісты з Акадэміі навук Беларусі вызначылі, што дрэву 300 гадоў. Але па памерах ён удвая перасягнуў сваіх равеснікаў. Мясцовыя жыхары сцвярджаюць, што дрэва незвычайнае, яно выконвае жаданні. Дастаткова дакрануцца да волата і падумаць пра сваю мару. Але ёсць адна ўмова – матэрыяльных падарункаў прасіць нельга. Наши выпускники постоянно, когда проходит выпускной вечер учреждения образования, то они идут в Дубраву нашу, то есть Дубу Великану, где загадывают за желание. Ну и по сути, раз у нас 100% поступление в высшее учебное заведение, похоже, наших выпускников Дуб все желания исполняет. Мы живем у казцы, кажуць пра сябе школьнікі. Кожны кавалак зямлі авеяны паданнямі. Тут можна нават па вадзе хадзіць. І гэта не легенда. Пад вадой возера Лосвіда паміж правым і левым берагамі ёсць дарога. Гэта каса, якую па адной версіі насыпалі паны, бо не маглі падзяліць рыбу ў возеры, па іншай бацькі закаханых дзяўчыны і хлопца, каб тым было бліжэй хадзіць адзін да аднаго. На самай справе такі рэльеф дна пакінуў ляднік. Ширина 4 метра была. И если ее ступить, то можешь как с обрыва свалиться долой. Почти по пояс местами, а местами по колено. Хорошую службу сослужила эта дорога через озеро в годы Великой Отечественной войны. В октябре 1943 года по ней прошли наши 6 танковых экипажей. Захватили село Гостилово, потому что немцы не ожидали. Все это очень хорошо описано в книге «Память. Городовский район». Есть такая статья «Сказ про озеро Лосвіда». Яшчэ раней па касе перапраўлялася французскае войска. Пад назвай «Напалеонаўская сцежка» гэта месца і ўвайшло ў турыстычныя даведнікі. Сёння тут распрацавана некалькі маршрутаў казачнага падарожжа. Юлія Устінова, Вольга Маслоўская, Александр Петровецкі. Навіны. Гарадоцкі раён.
Сапраўдныя цуды побач з намі. А гэта была выніковая праграма 7 дзён. Сустрэнемся ў наступную нядзелю на тэлеканале Віцебск.